находимся на той стороне, может грозить опасность из-за сказанных мною слов. Поэтому я не показываю своего лица, не называю своего имени. Это было начало сентября, что-то, может быть, 3-4 число. Мы отправились, как обычно, в университет на занятия. Но заранее при этом знали, что планируем провести акцию определенную. Ну и непосредственно на акцию университета приехала милиция, так называемая. Когда начали крутить моего товарища, я ринулся ему на помощь, пытался оттолкнуть ОМОНовца. Они были полностью в штатском, балаклавы, закрытые лица. Ну и когда я пытался помочь ему, накинулись уже на меня. Но по итогу меня скрутили, отнесли в автозак, связали за спиной руки пластиковыми стяжками, и с этого начался наш путь в РОВД. Уже непосредственно в автозаке, когда отвели туда всех задержанных ребят, я оказался в самом привилегированном положении, лежал на полу с связанными руками. Один ОМОНовец непосредственно свой берец разместил где-то у меня чуть выше шеи. Ну и начали угрожать, что в тюрьму отправимся, что бить будут. Ну и, наверное, 30-40 минут мы катались, пока не приехали в одно из РОВД города Минска. По інфармації з адзіночных беларускіх студэнтаў, таксама сумленнага універсітэта, нам вядома больш за 500 выпадкаў, калі студэнты былі затрыманыя, але зноў жа мы не можам сказаць дакладна, бо гэта з верасня вось па верасень. Што датычна крымінальных справ, то нам вядома пра 34 кейсы 34 студэнтаў-студэнтак, якія зараз праходзяць пад крымінальным пераследам, то бок крымінальныя справы распачаты, хтосьці ўжо альбо асуджаны, альбо адбывае пакаранне, альбо знаходзіцца ў СІЗА. Ну, как уже выяснилось потом, во время задержания немножко меня, скажем так, побили, откровенно говоря, да, и после уже освобождения мы решили съездить в клинику, в частную, и сделать непосредственно, проверить здоровье, может быть, какие-то повреждения серьезные были, по голове ударили, что-то такое. Мы приехали туда, сделали рентген грудной клетки, проверили конечности на перелом, но в целом ничего, кроме каких-то таких ссадин, синяков и ушибов на моем теле не было. Этот период с момента задержания до суда тянулся, может, практически месяц. Классический белорусский суд, в котором свидетели со стороны обвинения представят лица сотрудников ОМОНа, по скайпу, в балаклавах. Судья у меня был уже такой запятнанной репутацией, вынесший очень много политических приговоров. Но в моем случае это обошлось только штрафом. В один из дней к моим родителям по адресу прописки приехали уполномоченные уголовного розыска. Навели немножко шороха, при этом без протокола обыска, ничего не предъявили. Попугали родителей, откровенно говоря. И в дальнейшем начали на почту приходить заказные письма на мое имя с повестками в партизанские РОСК, в непосредственно органы МВД по адресу прописки. Значилось, что в качестве свидетеля, но всем было понятно. У родителей на почве всех этих нервов начались проблемы со здоровьем, поэтому я решил свою эту борьбу прекратить на время, в Беларуси непосредственно, и уехать, тем самым, наверное, защитив свою семью. О скорости выезда он сильно не думал, потому что желание остаться в строю у него было до последнего. Когда уже стало понятно, что слишком сильно проходят все репрессии, было принято им решение, что он улетит в Москву, из Москвы в Стамбул, а уже из Стамбула прилетит к нам сюда. Но, к сожалению, так как российская база с белорусской объединена как союзное государство, выяснилось, что его уже выезд закрыт окончательно.
в аэропорту меня задержали сотрудники ФСБ. Вот, в такой довольно доходчивой форме объяснили, что из России я вылететь не смогу. Ну и, соответственно, пришлось остаться в России. В совсем маленьком провинциальном городке жил, вот, скорее даже за его границами, ближе к деревне. Ну, находясь в России, у меня абсолютно не было каких-то возможностей там, устроиться на легальную работу или что-то еще. Ну, чем привыкли жить люди, заниматься этими делами я не мог. Вот, поэтому сидел тише воды ниже травы. Вот, такая жизнь мне очень быстро наскучила. И стало понятно, что из всего этого нужно как-то выбираться. В тот момент самым простым, наверное, вариантом мне казался переход белорусско-литовской границы, что непосредственно требовало моего возвращения в Беларусь. Вот. Из России вернуться было не так сложно. Вот. И в Беларуси, наверное, я провел несколько недель. В июле месяце я сбежал из Белоруссии, переплыв одну из рек на приграничной полосе, и оказался уже непосредственно в Литве. На протяжении 10 дней находился в лагере нелегальных мигрантов на пограничной заставе. После прохождения карантина я был отпущен на свободу и сейчас нахожусь в очереди на получение статуса. Мы шматдзетная сям'я, у нас 4 дачок, старэйшай амаль 21 год, яна зараз у Варшаве па праграме Каліноўскага навучаецца, вось ужо паступіла улетку ва універсітэт, а 3 малодшых дачок тут з намі у Киеве. Прыехалі з мужам пазней уже у сакавіку. Што датычыцца нейкай палітычнай альбо грамадскай актыўнасці. Грамадская актыўнасць у мяне заўсёды была, але яна была накіравана больш на дапамогу людзям. Гэта было больш такой прыватны наш покліч, таму што, па-першае, мы вернікі, і як веруючыя людзі мы неслі вось гэтыя каштоўнасці дапамогі людзям, нейкай такой падтрымкі чалавечай годнасці, такой узаемадапамогі. Але ж калі з'явіўся на палітычнай прасторы Беларусі Віктор Бабарыка, за якім я дагэтуль некалькі год так сачыла пра сацыяльныя сеткі, там чытала яго інтэрв'ю, і ўвогуле ён мяне цікавіў як асоба. Калі ён заявіў сябе як кандыдата ў прэзідэнты, то у мяне ўнутры усё, што там капілася неяк. Я стала рэгіянальным кіроўцай штаба Бабарыка па Светлагорскім раёне. І, канешне, подпісы, збор. І ўсё гэтае мы прайшлі ад пачатку да канца. Гэта вельмі цудоўны досвед. Калі ўжо Віктора Бабарыку затрымалі і ўжо штаб спыніў дзейнасць, як штаб Віктора Бабарыка, з'явілася ініцыятыва «Шчырыя людзі» і ўжо стала наглядальнікам праз гэтую ініцыятыву. Калі мяне затрымлівалі, мне сказалі, што мяне затрымліваюць па ананімным паведамленні, нібы я з'яўляюсь арганізатарам несанкцыянаваных масавых мерапрыемстваў. Гэта было 18:30, то бок падчас ужо заканчэння. І як потым я даведалася, гэта была такая аперацыя па ўсёй Беларусі, затрымлівалі людзей, і літаральна ў Светлагорску, на ўсіх выбарчых участках мяне затрымалі на 3 гадзіны. Гэта было такое цікавае затрыманне у горадзе, дзе адзін аднаго ведаюць. Мяне затрымліваў чалавек, з якім дагэтуль шмат год было такое супрацоўніцтва. Я інтэрв'ю брала і у яго, і мы асвятлялі там нейкія актыўнасці МВДшныя.
Початку. Слушать Приходько Елену Юрьевну. Это я. Елена Юрьевна, добрый день. Меня зовут Владимир Николаевич, следователь Светлогорского района отдела следственного комитета. Ага. Елена Юрьевна, мне надо вас в качестве свидетеля допросить. По какому поводу? Пришло поручение из Минска на допрос вас. Ну, я в Минске живу. По какому делу? Я не могу по телефону разглашать информацию. Ну вось гэта такая вось у меня адбылася тэлефонная размова са следчым, які спачатку прадставіўся ж следчым са Светлагорскага следчага камітэта, але ж так лёгка пераапрануўся і ўжо прызначыў мне сустрэчу ў Менску у цэнтральным апараце следчага камітэта, што мне паказалася вельмі падозраным, як чалавек са Светлагорску вось так вот хутка праз некалькі секунд уже вырашае ехаць у камандыроўку і прызначае мне там сустрэчу. Гэта можа быць хутчэй за ўсё, як мне падаецца, больш все ж такі не праз гэтую актыўнасць, а праз актыўнасць, якая ў мяне была пасля выбараў. Вось у гэтыя часы, калі пачаліся ланцугі салідарнасці, я ўдзельнічала ва ўсіх ланцугах салідарнасці, што былі ў Светлагорску. А потым, калі вось пачалі там усе гэтыя ініцыятывы шчырых людзей, як-то збор подпісаў, там, каб адазваць дэпутатаў, вось мы ўдзельнічалі ва ўсім. Мы сабіралі подпісы на ўсё, што толькі магчыма было збіраць. Я не хотела просто апынуцца ў гэтай сітуацыі, каб маім жыццём, маёй свабоды і маімі дзецьмі пачалі гандляваць людзі, якія там, калі не мяне асабіста, а можа кагосьці хочуць там ужо там засадзіць кудысьці, альбо там даць якія выракі, таму я ўжо не стала цікавіцца далей. Дастань, пожалуйста. А вось Серафіме гэты пераезд даўся вельмі цяжка. Яна нервавалася ўвесь шлях. Але ж потым, калі патрапілі ўжо сюды, ўсё здарылася наадварот. Серафіма неяк лёгка адаптавалася і сказала, што ўвогуле амаль што і не сумуе. А вось Марыі было цяжка, таму што яна страціла сяброў, яна страціла сваё асяроддзе, яна вельмі такі сацыяльны чалавек, камунікатыўны. І некалькі месяцаў яна ляжала на ложку і глядзела ў столю. У нас у Беларусі, у мяне і у мужа засталіся бацькі, яны ўжо ў досыць сталым узросце. І, канешне, увесь гэты час мы з імі не бачыліся, і невядома, калі будзе такая магчымасць. З маёй мамай вельмі цікава, моя мама любіць Лукашэнку, і яна з тых людзей, якая шчыра, насамрэч шчыра верыць усяму таму, што кажуць ёй па тэлебачанні беларускім. І ёй падаецца, што ўсё добра, і яна шчыра не разумее, чаму мы не можам павернуцца. Але ж, ведаеце, гэта ніякім чынам не адлюстроўваецца на нашых адносінах. Я маю на ўвазе, што гэта ўсё роўна моя мама, я яе ўсё роўна люблю і разумею, яна сталы чалавек. Как у тебя день прошел? Я спала. Так, а что еще делала? Играла. А что еще? Пазлы собирала. Пазлы! Иначе подарок. Ой, супер! Я маю спадзеў, канешне, на тое, што мы павернемся домой. Але ж не хочацца там турбаваць сабе нейкімі такімі няспружанымі надзеямі. Таму ось год буду тут. Як ёсць, як жыццё ідзе, як праца ідзе, дзеці, сябры, дапамога. А потым праз гэты год буду ўжо планаваць надалей.